Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі! Сёння самы чароўны вечар. Праз некалькі гадзін настане Новы год. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, сябры, рмаў. Вы нашага топу не бачылі? Зранку мы з ім былі на ранішніку, а потым ён знік. Топа! Ау! Можа, ты заснуў? Хутка Новы год прыйдзе, а ты спіш. Сябар, прачынайся! Зараз пачнецца самае цікавае. Ой, ды тут я, тут! Чаго раскрычаліся? Топачка, а чаму ты за ёлачкай схаваўся? Ці ты там спаў? Ды цішэй вы! Аглухнуць можна! У мяне важная справа! Топа, хадзі да нас і расказвай пра сваю справу. Можа, у нас агульная справа з'явіцца? Я б з радасцю, але баюся важнае прапусціць. Топа, ты вылазь ужо адтуль і расказвай, што за хітрыкі ты прыдумаў? А то мы хвалюемся з самага ранку. Мы ж цябе шукалі, а ты не адгукаўся. Ой, ну добра, выйду, толькі на 1 хвіліначку. Вось не можа наш Мішка без нейкіх хітрыкаў. Рмаў. Расказвай, што ты там прыдумаў? Да што вы прычапіліся? Я проста сеў пад ёлачкай і чакаю дзядулю Мароза. А не рана яшчэ? Да і дзядуля Мароз умее так лоўка пакласці падарунак пад ёлку, што ты і не заўважыш гэтага. Вось у тым і справа, што ніхто не бачыць, калі гэта адбываецца. А я хачу заўважыць. Ну, Топачка. Гавары як ёсць. Топа разумная галава. Топа, ну заўважыш ты, як дзядуля Мароз пад ёлачку падарунак класці будзе. І што з таго? А вы ўзгадайце, колькі малых у нашай калыханцы? Давайте разам пералічым. Ну. Топа, Так. Прыся, Яна, Буслік, Тимофей яшчэ не вельмі дарослы. ты і Коска. Лічыць сябе такой, але на самой справе дзіця. Вось! І кожны з нас напісаў дзядулю Марозу ліст і папрасіў у яго падарунак. Без гэтага ніяк. Значыць, дзядуля Мароз прынясе кожнаму па падарунку. Колькі кардоначак адразу пад ёлачкай з'явіцца. І калі я буду чакаць дзядулю Мароза пад ёлачкай, змагу адразу паглядзець, што ён каму прынёс. Топа, ты хочаш першым убачыць чужыя падарункі? А што? Сам прыдумаў, сам і паспрабую гэта зрабіць. Не, Топа, так нельга. Першым убачыць можна толькі свой падарунак. А то і дзядуля Мароз даведаецца, ды яшчэ як разлуецца. Пра такое нават і думаць не трэба. Ды я толькі адным вочкам хацеў паглядзець, які падарунак у каго. А можа адразу дамовіцца, каб памяняцца падарункамі. Мы з Янай табе не дазваляем такое рабіць. Рмаў. Адыдзіся ад ёлачкі. Ай, і навошта я паказаўся? Цяпер усё пайшло не па маім плане. Ты б лепш прыдумаў, што зрабіць, каб дзядуля Мароз хутчэй да нас завітаў. Каб мы падаруначкі атрымалі трошкі раней. Хітранькія якія. Як мае планы блытаць, яны тут як тут. А як штосьці прыдумаць, Топачка дапамажы. Вядома, Топачка. Думай, Топа, думай. Думай, Топа, думай. Так, што любіць дзядуля Мароз? Можа, салодкае? У цябе вялікія запасы цукерак і мёду ёсць. Можна для дзядулі Мароза падрыхтаваць. Не тое. Дзядуля наадварот цукеркі дзецям дорыць. А каб ён сам салодкім ласаваўся, ніколі такога не бачыла і не чула.
Так, цукерки не падыходзяць. О! Дзядуля Мароз любіць, калі на ёлачках гірлянды зіхацяць. Трэба дадаць прыгожага ў наш пакойчык. Ой, прыгожа. Толькі зараз ва ўсіх дзяцей зіхацяць ёлачкі. Як дзядуля Мароз зразумее, да каго першага завітаць? Ой, і праўда, да каго? О! Дзядуля Мароз вельмі любіць снег. Трэба наладзіць завіруху ў нашым пакойчыку. Самі мы не справімся. Нам дапамога патрэбная. А давайте Коску покличем. Яна много читае и ведае ўсё про снег и завируху. Сняжинка, пушинка, зима, мороз. Сняжинка, пушинка, зима, мороз. Ой, тое, што трэба. Снегу дастаткова. Прывітанне, Коска. Салют, сябровачка. Я падарожнічала па энцыклапедыі зімы і даведалася, што сняжынкі гэта лепшыя танцоркі. Ух ты! Сняжынкавы вальс лічыцца самым прыгожым вальсам ва ўсім космасе. І раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры. А яшчэ кожная сняжынка нясе цудоўны настрой і чараўніцтва. Тое, што трэба. Выдатна, што ты нам невялікую завіруху ў пакойчыку нарабіла. Больш чараўніцтва нам вельмі спатрэбіцца. Калі ў нас будзе ісці снег і сняжынкі станцуюць цудоўны вальс, дзядуля Мароз хутчэй да нас завітае. Правильно! Сняжынкі сяброўкі дзядулі Мароза. Так что, Коска, дадай яшчэ снежку. Ой, і раз, два, три. О, Топачка, а можа пакуль мы са сняжынкамі танцавалі, не заўважылі, як дзядуля Мароз падарункі пад ёлачку паклаў? Ой, ну і нічога. Я зразумеў, што без жаданых падарункаў мы дакладна не застанемся. Ой, мы тут смяёмся, танцуем. А чаму б нам не дапамагчы дзядулю Марозу падарункі дзеткам разнесці? І праўда, хутчэй будзе. Калі мы дапаможам дзядулю, падарункі трошкі раней могуць з'явіцца ў дзетак. А значыць, яны трошкі раней стануць больш радаснымі і шчаслівымі. А вы ж памятаеце, што калі мы дорам цудоўны настрой, тады і нам у адказ дораць такі ж. Праверана, Рмал. Асабліва ў Новы год. Ой, а давайте зараз узгадаем тых, каму мы хочам падарыць сваю цеплыню і дабрыню і пабяжым дапамагаць дзядулю Марозу. Паляцім быццам сняжыначкі. З надыходзячым Новым годам! Няхай здзейсняцца ўсе вашыя жаданні. Верных сяброў і цікавых адкрыццяў. Абавязкова захапляльных кніжак. І самых неверагодных прыгод. Давайте падорым нашим любимым гледачам навагодні мультфільм, а самі пабяжым дапамагаць дзядулю Марозу. Вы гэта бачылі? Пакуль мы Марозу дапамагалі, пад ёлачкай падарункі з'явіліся. Навагодні цуд! З Новым годам, сябры, Рмал! Сёння можна легче спаць, трошкі пазней дарослыя дазволяць. І няхай сёння вам прысніцца самы чароўны сон. З Новым годам! Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий, взбегая
свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.